Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел католицкий означает 18-ю неделю звичайную, але по календарю литургичным сегодня припадает так само святого Яна Марія Віанея, святара. Його образ знаходиться, ось як ми бачили, у нас є такий алтарик, який стоїть, і один із образов, так само святого Яна Віанея. Він з'являється покровителем проборщів, поэтому сьогодні парафія наша хоче помолитися у моїй інтенції. Пані Боже, дякуємо Тобі за нашого проборща ксенза Ігоря Лашука і про заступництво святого Яна Марія Віанея просимо для Его необходных даров Духа Святого в апостольском служении, благословения, опеки Марии, здоровья. Так само сегодня мы помолимся про это заступництво этого великого святого и попросим опеки Наисвятейшей Панны Марии Божией ласки и худшейшего вызволения для Зинаиды. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту Наисвятейшую ахвяру. Споведаюся. И вам, браты и сестры, что сграшим? Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, хвала нару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Маранко Божий, Сине Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі молиться. Амен. Молимся. Подтримливай, Пане, Твоих верных и одари вечной добрынёю Тых, кто признает Тебе Створителем и Паном, однови даденное им житё и заховай одновленное, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого Бог, раз усе веки вечные. Амин. Читання книги Зыходу. У тыя дні пачала ўся супольнасць наракаць у пустыні. І казалі сыны Ізраіля супраць Майсея і Аарона: лепш бы мы загінулі ад рукі пана у зямлі егіпецкай, калі сядзелі пры катле з мясам і спажывалі ўдосталь хлеба. Вы прывялі нас у гэтую пустыню, каб замарыць голадам увесь сход. Тады пан сказаў Майсею: вось я пролью на вас хлеб з неба, і штодня народ будзе выходзіць і збіраць, колькі трэба на дзень, каб мне выпрабаваць яго, ці будзе ён паступаць супраць майго закону, ці не. Я пачуў нараканні сыноў Ізраіля. Скажы ім: вечарам будзеце есці мяса, а раніцай будзеце насычаны хлебам і спазнаеце, што я пан Бог ваш. Увечары наляцелі перапёлкі і пакрылі ўвесь стан, а раніцай раса лягла вакол лагера. Калі ж раса знікла, на паверхні пустыні з'явілася нешта дробнае і зярністае, нібы іней на зямлі. Убачыўшы гэта, сыны Ізраіля казалі адзін аднаму: што гэта? Бо яны не ведалі, што гэта. Тады Майсей сказаў ім: гэта хлеб, які пан даў вам для спажытку. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Хлеб небесный дал нам Пан. Хлеб небесный дал нам Пан. Всё, что чули мы и что спознали, про что расповедали нам отцы, расскажем будущему поколению на хвалу Пана и Ягоную мощь. Хлеб небесный дал нам Пан, але ён загадаў хмарам з вышыні і адчыніў брамы нябёсаў, і проліў быццам дождж на іх ману для ежы, і даў ім нябеснае зерне. Хлеб небесный даў нам Пан. Чалавек спажываў хлеб анёлаў, ён паслаў ім ежы удосталь, прывёў іх у зямлю сваю святую, на гару, якую здабыла яго правіца. Хлеб небесный дал нам Пан. Читання послання святого апостола Павла да Ефесцаў. Браты, кажу гэта і сведчу ў Пану, каб вы больш не жылі, як жывуць язычнікі ў марнасці свайго розуму. Не гэтаму вы навучыліся ад Хрыста, калі сапраўды чулі пра Яго і вучыліся ў ім паводле праўды, якая ёсць у Езусе, але таму, каб адкінуць ранейшыя паводзіны і свайго старога чалавека, што знішчае сябе зманлівымі пажадлівасцямі. Таму, каб аднавіць дух вашага розума і апрануцца ў новага чалавека, створанага паводле Бога ў справядлівасці, святасці і праўдзе. Гэта Слова Божие.
Пан з вами. и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час, калі людзі ўбачылі, што тут няма ні Езуса, ні ягоных вучняў, селі ў чаўны і прыплылі ў Кафарнаум, шукаючы Езуса. Калі ж знайшлі яго на другім беразе, мо сказалі яму: «Раббі, калі ты прыбыў сюды?» Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што бачылі цуды, а таму, што з'елі хлеб і насыціліся. Клапаціцеся не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын чалавечы, бо яго прызначыў Бог Айцец. Бо яго пазначыў Бог Айцец». А яны сказалі яму: «Што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя?» Езус адказаў ім: «У тым справа Божая, каб верылі ў таго, каго ён паслаў». Народ сказаў Езусу: «Які ж ты зробіш цуд, каб мы ўбачылі і паверылі табе? Што ўчыніш? Айцы нашыя елі манну ў пустыні, як напісана, хлеб з неба даў ім есці». Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, не Маісей даў вам хлеб з неба, але Айцец мой дае вам сапраўдны хлеб з неба. Бо хлеб Божы ёсць той, які сыходзіць з неба і дае жыццё свету». Тады сказалі яму: «Пане, давай нам заўсёды такі хлеб». Езус адказаў ім: «Я ёсць хлеб жыцця. Хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие, сідайте. Дорогие браты і сёстры, каб сёння Евангелие зразумець, добра зразумець, трэба падысці да гэтага з вялікай верай. Не толькі з верай, але таксама з малітвай. Так, я веру, што там Езус Христос усё, але прасіць у малітве Духа Святого, каб Дух Святы адкрыў вялікія таямніцы, які сёння адкрывае Христос, для тых, хто прыходзіць да Яго у сваёй размове. Мімаволі гэтая размова пераплятаецца з размовай Хрыста. Можа, помніце, можа, не помніце, есть такая размова пры студні Якуба з самаранкай, калі Христос размаўляе пра воду. І таксама самаранка гаворыць: дай мне такой вады, каб я не хадзіла сюды за вадою, каб я магла наталіць сваю прагу. І бачым, Езус, гаворычы пра хлеб, мімаволі у апошнім, можам сказаць, у апошнім сказе узгадаў пра прагу чалавека таксама і параўнаў прагу чалавека з верай. Што як чалавек прагне вады і прагне чагосьці, такім прагненнем павінна быць вера, пазнанне Бога, вера чалавека. Мы адкрываем для сябе веру, ужо, як кажуць, ва ўлоні нашай маці, адкрываюць нам веру бацькі нашыя праз малітву, яднаюць нас з Богом, калі просяць заўсёды Божага благаслаўлення нам, якія яшчэ не нарадзіліся. Затым адкрываюць нам веру праз святы хрост наш, калі мы нарадзіліся, хрысцяць нас. І мы зыходзіць Дух Святы, так як калісьці на Хрыста сышоў Дух Святы ў Ярдане, над вадою Ярдана. На нас верою сыходзіць Дух Святы, і Божае благаслаўленне, ласка Божая сыходзіць на нас. Это ўсё такі депозит веры, то есть як бы тое, што адкладваецца для нас, вось гэта Божая ласка, малітва нашых родных, малітва нашых блізкіх, хрост, які мы удзялілі, і праз хрост мы становімся дзецьмі Божымі. І далей вера памнажаецца праз Божую ласку, праз тое, як бацькі да нас адносяцца. І тут заўсёды паўстае пытанне, на якім узроўні знікае вось гэты депозит, вось гэта тое, што мы назапасілі, ласкі Божай. Калі яна знікае, калі бацькі зачынаюць больш клапаціцца пра матэрыяльны стан, напэўна, трэба клапаціцца многа і пра здароўе чалавека, і трэба клапаціцца многа пра
быт чалавека, пра тое, што гэты чалавек есці, каб і развівалася цела чалавека добра, бо яно нарадзілася. Гэта ёсць шмат клопату, але мы памятаем, што чалавек істота, якая складаецца не толькі з цела, але і з душы, каб вось клопат пра цела, клопат пра матэрыяльнае не перавысіў клопат пра духоўнае. І мы бачым, што не толькі ў цяперашні свет, а гэта было заўсёды, дарагія браты і сёстры, можа, часамі было менш, часамі было больш. Можа, людзі па-другому, па-іншаму падыходзілі да пазнання Бога, да веры сваей. Можа, менш перашкодаў тварылі чалавеку і знешнія фактары, дзяржаўныя фактары, сямейныя фактары, ці яшчэ якія. Тоже адносіны да веры былі другія, таксама сацыяльныя фактары. Сацыяльна – это вельмі важна, сярод якіх людзей ты жывеш. Калі навокал веруючыя, я памятаю, напрыклад, з жыцця майго, калі, можа, мне было 18 гадоў, было, так, 17-18, калі вучыўся ў Гродно, і на свята Пасхі, помню, на Пасху, паехаў мой сябра, які жыў у адным пакоі ў інтэрнаце, ў абшчэжыцці, запрасіў на Пасху да сябе. Якраз некалькі дзён было свабодных. Не то, што тады дзяржаўным святам гэта не лічылася, а наадварот. І наведаў тую вёску. Вёска цалкам амаль што каталіцкая была, блізка Гродна. І што мяне вельмі здзівіла, што ў нас гэтага не было. Можа, было троху, але ўжо знікала такая з'ява. Калі мы прыехалі, былі ў касцёле, там спецыяльна арганізоўвалі, потом маладыя спецыяльна арганізоўвалі, бо гэта пост быў, немагчыма, а ў клубе спецыяльна танцы арганізоўвалі. Але ж маладзёж хадзіла, і што мяне было здзівіла, мы так пашлі прайціся, зайшлі ў гэты клуб, і ніхто не танцуе. Стаяць там где-то збоку. Помню, 3 салдаты или 2 салдаты збеглі ў самаволку, там скакалі пасярод клуба. Музыка адпаведна грае, але ніхто не танцуе. Я так запытаў, а чаму гэта так, хай папробуюць, хто патанцуе. Заўтра будзе танцаваць дома належным чынам тады. Адразу вся вёска будзе знаць, што у пост гэты танцаваў. То есть сацыяльны фактар. То есть як людзі, можа бы, чалавек і ступіў бы крок, саблазніўся бы, але сацыяльны фактар, так як традыцыі пэўныя, трошачкі чалавека бароняць перад тым ці іншым фактам. Бо гэта вельмі важна. Традыцыі, маральныя традыцыі есть, духоўныя традыцыі есть, павінны існаваць у чалавека. І часамі чалавек бы саблазніўся зрабіць нешта, але гэтыя традыцыі, вось як кажуць, бароняць гэтага чалавека і бароняць чалавека перад нейкім паступкам, перад грахом. Мы гаворым, чалавек свабодны. Многа свабодны. Можа многа чаго нарабіць злога, потом будзе пасля гэтай свабоды каяцца, часаць сабе лоб там, ці яшчэ што. Чалавекі свабодна ездзіць з вялікай хуткасцю па дарогах, але чым можна абярнуцца і напіцца, сесці за руль, тоже свабодны. Але ж ёсць прынцыпы пэўныя у чалавека, што ён не можа гэта зрабіць, бо пашкодзіць камусьці другому чалавеку. Бо гэта нельга з тых ці іншых прычынаў рабіць гэта ўсё. То есть сацыяльны фактар вельмі маж сямейны, як у сям'і адносяцца. Таксама гэта запабягае, як кажуць, папярэджвае чалавека перад тым, як улезці у той ці іншы грэх. Маральныя паводзіны сям'і, традыцыі сям'і, гэта таксама мае вялікае значэнне. Напэўна, і дзяржаўны фактар, як дзяржава адносіцца да гэтага, да таго ці іншага, чы дазваляе, калі ёсць дзяржаўныя законы, якія кажуць, гуляй душа, пекла нема, такія законы, дык цяжка у сацыяльным
сацыяльнага пункту бачання утрымацца ад таго ці іншага, калі саблазняюць, калі спецыяльна настройваюць чалавека чыніць грэх, як мы бачым зараз, што тварыцца. І, напэўна, вера пахіснецца чалавека, вера будзе хістацца, і чалавек, і кажуць, вось гэты дэпазіт, гэта тое, што чалавек насабіраў духоўнага, яно паступова, можам сказаць так, як вадою размываецца і становіцца трагедией, и человек идет до трагедии. Поэтому, дорогие браты и сестры, треба клопотиться про тое, кагось быў гэты напой духовны, вера ў Езуса Христа. А якім чынам клопотиться? Так, аднаўляць вельмі добра, вельмі карысна. Увогуле, чаму вось мы павінны задумацца над адным фактам? Чаму раз у год адбываецца свята Пасхі, а перад святам Пасхі ёсць вялікі пост? Чаму? Чаму так? Мы увайшлі ў традыцыю, бо чалавек, ось ёсць звычайны перыяд, мы, выдаецца, што вот ідзем нармальна. А чаму так вот? Раз у год мы ўспамінаем. А, бо Христос, бо такія традыцыі установілі. Это вельмі добра. Задумацца трэба, бо гэта самая галоўная таямніца нашай веры, самая галоўная праўда нашай веры. І каб задумацца над гэтай праўдай нашай веры, чалавек павінен трошачкі паклапаціцца пра сваю душу, устрымацца ад чагосьці, увайсці ў нейкія цяжкасці, перажыць гэты пост. Ну, як пост гэта заўсёды для цела, нейкае такое напражэнне. Менш мы гаворым пост, это пост, можа час гэты пост, малітва, міластыня, некае ўстрыманне цялеснае, якія павінен перажыць. Некае такое для цела стрэс, як сённяшняй мовай мы гаворым. То есть чалавек павінен задумацца, вярнуцца. Таксама, чаму бы, напрыклад, сужэнствам, вось, жыве муж, жонка разам, есть гадавіна вяселля, шлюба, да? Гадавіна шлюба. Жонкі больш памятаюць, мужчыны забываюць хутка, у них заўсёды ўсе дні адзінакавыя, добра, што дзень рождения дзяцей можа часамі помніць. Бывае, як жонкі забудуць, то жонка прыпомніць яму, гэта 100%. Але чаму? Чаму бы вось прыходзіць гадавіна, а перад гадавінай троху падумаць, можа часамі пабыць разам, успомніць моладасць, кажуць, успомніць, як мы знаёміліся, некія факты жыцця успомніць, дзецям расказаць нека, нават памаліцца, паспавядацца за цэлы год, як чалавек пражыў год, задумацца, што добрага ў гэтым чалавеку. Як мы задумаемся, што добрага ў нашай веры, задумацца, што добрага ў мужу ёсць, што добрага ў жонцы ёсць, не толькі бачыць тое дрэннае, тое дрэннае, тое дрэннае, тое дрэннае. Заўсёды таксама перад днём нараджэннем кожнага з нас, таксама мы можам дзень-два не толькі гатовіць, трэба будзе неяк адмеціць, каму больш удасца, каму менш удасца, а трэба адмеціць. Але задумацца перад гэтым днём, што вось я пражыў год, можа які дзень падзякаваць Пану Богу, можа памаліцца трошачкі больш, задумацца над сваім жыццём, паглядзець, што дрэннага рабіў, што як. То есть чалавеку ёсць магчымасці задумацца, таксама і ў веры нашай. Ёсць магчымасць задумацца над тым, якая наш... І калі чалавек задумаецца, а не жыве вось так, як па цячэнню плыве, троху паплыць супраць цячэння, бо тады чалавек выдае і нават фізічна, і духоўна. То есть задумацца, якая наша вера, што ў нас ёсць, як мы сябе паводзім. Поэтому Христос говорит, звярніце на мяне ўвагу, звярніце на мяне, на маё вучэнне звярніце ўвагу, бо тут самае галоўнае. На мяне, на маё вучэнне, паглядзіце на Святое Пісанне, паглядзіце на малітву, гэта духоўны складнік, духоўная составляющая усяго нашага. А затым гаворыць, спажывайце хлеб, я ёсць хлеб жыцця, хто да мяне прыходзіць. Хто да мяне прыходзіць? Прыходзіць, гэта значыць таксама выдаваць сябе. Я прыходжу і каб паспавядацца, і каб перапрасіць, і каб прыняць хлеб эўхарыстычны. Я разумею жыццё, вось гэта, з чаго складаецца наша штодзённасць, наша вера, нашыя паводзіны як веруючага чалавека у адносінах да Бога. У адносінах да Бога.
Бо сёння бачым, Христос звяртае ўвагу на адносіны да Бога, непасрэдна вера і ўчынкі. Бо людзі адразу бачаць гэтыя сацыяльныя адносіны. Вон Маісей нас карміў, ён там хлеб пасылаў з неба. Добра, пасылаў, карміў. Але Христос гаворыць, гэта хлеб Маісеяў аднікуль не з'явіўся, было тлумачэнне гэтаму хлебу. Так, Пан Бог паблагаславіў, каб вы не памерлі. Таксама было тлумачэнне таму хлебу, калі Христос размнажаў хлеб на пустыні, даваў, карміў. А гэтыя людзі шукалі, бачылі, яны ели хлеб, але яны не бачылі гэтага цуда. Яны думалі, вот так, привезли Христу машину хлеба, ці 2 фурманкі і 5000 накармілі. А яны не бачылі, што там было толькі 5 хлябоў. Яны не бачылі, што толькі там было 2 рыбы. Гэтага не бачылі. І тут дамагаюцца зноў, паказвай цуд. Там Маісей нам паказаў цуд, і мы хочам пастаянна. Дай, як самаранка кажа, дай нам гэтае, давай мне гэтую воду, я ўжо тады піць не буду хацець, і ўсё, вось нейкая вода цудоўная, жывая вада нейкая войдзе да мяне, і мне не патрэбна будзе прыходзіць больш сюды. Але Христос гаворыць, так, мы павінны аднаўляць духоўна, але таксама дамагацца, каб нашае цела таксама нешта рабіла ў гэтым накірунку, каб мы прыходзілі, каб мы хацелі прыйсці найсвяцейшы сакрамент прыняць, каб мы хацелі прыйсці паспавядацца, каб мы бачылі ў гэтым, вось адшукалі духоўна ў гэтым вялікае значэнне. І ў штодзённасць гэта практыкаваць, у адносіны да бліжніх, бо іначай немагчыма веру захаваць толькі да сябе, бо як Христос таксама гаворым, вы святло свету, ніхто не ставіць свечнік пад коўдра, пад ложак, але выставляюць яго, каб свяцільнік свяціў для ўсіх, хто ёсць у доме. Не можна схаваць горада, які стаіць на скале, каб яго не ўбачыць. Пагэтаму Христос гаворыць, вось так, калі ўжо вы веруючы, так троху практыкуйце сваю веру у адносінах таксама і да бліжніх. Дарагія браты і сёстры, няхай вось гэтыя словы Jesуса Христа, якія вельмі важныя для нас, для кожнага, і кажуць, гэтыя словы павінны быць напісаны ў нас, як кажуць, каля абразоў. Христос гаворыць, я ёсць хлеб жыцця, хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога. Бог чакае нашых шчырых малітваў, таму праз пасрэдніцтва Jesуса Христа ўзнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб ён верна абвяшчаў людзям Евангелле і заклікаў іх да навяртання. Цябе просім. Молимся за нашу архідыяцэзію,
каб, захоўваючы еднасць са сваім пастырам, яна была верная Пану Богу. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглыблялі сваю еднасць з Езусам Христом. Цябе просім. Молімся за земляробаў нашай айчыны, каб, карыстаючыся плёнам іх працы, народ аказваў ім сваю павагу і ўдзячнасць. Цябе просім. Пане Боже, дзякуем Табе за нашага пробашча ксяндза Ігара і праз заступніцтва святога Яна Марыя Віанея просім для яго неабходных дароў Духа Святога ў яго апостальскім служэнні, благаславенства, апекі Панны Марыі і здароўя. Цябе просім. Просім апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, Божай ласкі, хутчэйшага выздараўлення для Зінаіды. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы умелі святкаваць нядзелю, Дзень Пана, прысвячаючы наш час Богу і бліжнім. Цябе просім. Прошу Бога, супакой у свеце, святла Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва ўкраіне. Цябе просім. Малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, дзякую Пану Богу Всемагутнаму за гэтае благаслаўленне для нашай парафіі, ахвярнасці людзей, калі мы можам максімальна збудаваць і ўпрыгожыць наш касцёл. Цябе просім. Малюся сілы, моцы для несправядліва асуджаных людзей, асабліва малюся за несправядліва асуджаных святароў. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры, маліцца за святароў, бо пакліканне, падрыхтоўка, праца гэта кожнага чалавека, які складае найсвяцейшую ахвяру, гэта вялікая ласка Божая для той зямлі, а потом вось гэтая ласка Божая праз людзей, якія асуджаюць гэтага чалавека, праз людзей, якія па-рознаму адносяцца да святарскага паклікання, вось становіцца трагедія. Малюся і прашу Пана Бога Всемагутнага ласку, вось святло Духа Святога для іх і моцы ў цярпенні. Цябе просім. Малюся таксама і прашу Бога Всемагутнага за тых, хто асуджае другога чалавека, аб навяртанні іх. Цябе просім. Всемагутны Божа, ад Цябе паходзіць усялякае дабро, умацуй нашую веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Стайце, калі ласка. Милосердности для нас.
Молимся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутным. Милосердный Боже, з ласки Твоей святых этой дареки мы приносим Тебе к духовную ахвяру, и учеников мы сами стали для Тебе вечным даром праз Христа, Пана нашего. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим Богору сердце. возносим и до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Однак это и справедливо. За правду годных это и справедливо, слушна и збагавенна. Каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый, Ойче всемогутный, вечный, Божа. Ты проскров своего Сына и мот Святого Духа, собрав до себе своих детей, яких грех отдали от Тебе. Каб Твой люд з'єднаний на узор Святого Тройцы, став костелом Христовым, телом и живою святынею Духа Святого, деля хвалы Твоего и безмежной мудрости. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе с радостью, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. За правди Божа, Ти святий, криниця усілякої святості, тому в єдності з усім костелом, у перший день тижня, коли Ісус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже, освяти эти дары росою Духа Твоего, кабы они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узяв хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і зноў падзяку Табе складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою, служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый, собрав у одном. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете.
Удосконали його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, святим Юсифом і обранником, со святими апостолами і всіми святими, які спрад веку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди молодоцтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї. Каб ми були завжди вольні від граху і заховані до всіляка неспокою, чекали исполнення щасливої надії і прийстя збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой, Пане, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Тіла Христа нехай заховає мені на життя вічне. Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде відчувати голоду, і хто вірить у мене, не буде прагнути ніколи. Вітай, світло, у яким укритий землі і неба величний Створитель. Вітай напою, що дом наш здольний, Господолить. Вітай, криниця добрині могутна, сам Бог со світу у тобі присутний. Ти для всіх вірних знак мудрості Божої, вічної пригожої. Вітаю мана, що з небес спадає, і смак розкошний в серця учиняє. Люди, прийдіть, почуйте смак этой, ліпший у світі. Вітаю древа з вічного раю, завсёды повний сокол життя тайних. Хто плод скуштує, той смерті так близькой не забоїться. Вітає тіна наших серців радость, для бідних душаў дивная ласкавость. Сёння Тебе наши слезы шукают, прагнуть жадают. Кожний день падає мені сили, піснею славлю Його, бо со мною Ягоная милость, і Он мой спасця, я кручусь им, Бог моя сила, я не один. Кожний день падає мені сили, піснею славлю Його, бо со мною Ягоная милость, і Он мой спасця, я кручусь им, Бог моя сила, я не один. Кожний день падає мені сили, піснею славлю Його, бо со мною Ягоная милость, і Он мой спасця,
Боже наш Ойче, туляй неспинною опекою всіх, кого Ти одновляєш небесним сакраментом, не отмовляй ему своей допомозі и учини годными вечного збавлення. Праз Христа Пана нашого. Амин. Святий Архангеле Михайле, береж. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Завтра, 5 жнивня, понеділок, у костеле католицким обыходится такий успомин, и можно обыходить успомин Матери Божией, освящение базилики Матери Божией у Риме. Что за базилика? Это одна из 4 великих базилик, яка есть у Риме. Есть базилика святого Петра, апостола Яна на Латеране, базилика Найсвятейшей Панны Великой у Риме. Вот эта базилика завтра якраз годовина освячения. І чому я особливу увагу хочу звернути, тому що ось цей образ Матері Божої Ружанцової, який у нас, який ми недавно намалювали, копію цього образа, знаходиться головний образ у базиліці Матері Божої Великої у Римі, або Матері Божої Снежної, Матері Божої Ружанцової, Матері Божої Переможці, такий титул його. І так само збавлення, або ще збавлення народу римського. Колісті ось копія у кінці 16-го, начала 17-го стагоддзя была намалявана, з гэтых копій былі намаляваны і распаўсюджваліся па ўсім свеце. Ось копіі ў такім выглядзе. І гэтая копія, адна з гэтых копій гэтага абраза прыбыла таксама ў Стоўбцы, на сёння знаходзіцца, прыбыла ў пачатку 17-го стагоддзя, 628 годзе, разам з прыездам айца Фабіяна. Яна сёння знаходзіцца ў царкве, гэта копія, яна захавалася. Мы дзякуем Пану Богу Усемагутнаму, што Матка Найсвяцейшая, яна прабывала заўсёды з намі, з нашым горадам, з нашай зямлёю. Поэтому мы асаблівым чынам ушануем, на працяг гэтага тыдня будзе абраз тут стаяць, кожны можа падысці, памаліцца. І заўсёды ў нас таксама ў столбцах Маці Божай Ружанцовай і перад вайною быў такі асаблівы дзень отпуст Маці Божай Ружанцовай. Так яно было, так я знайшоў у дакументах, і я буду прасіць біскупа, каб гэтыя святы, якія ўспамнення, отпусты святого Казіміра, святой Марыі Магдалены і Маці Божай Ружанцовай, каб і далей засталіся тут у нас, у нашай парафіі. Гэта вельмі важна для нас, для традыцыі нашай, для нашай веры, для веры зямлі нашай. Поэтому будем завтра у 18:00 распачнецца набажэнства Ружанцовае. Ружанец, запрашаю на Ружанец. Ружанец Фатимский, помолимся. И после святая имша в гонор Найсвятейшей Панны Ружанцовой. Так само 6 жнівня в аўторак свята перамянення Пана. Свята это так, больш чым успамін, але не абавязковае, што калі хто не прыйдзе, будзе грэх цяжкі. Будзе імша ў 9 і ў 19. Я натхняю прыйсці ў гэты дзень. Звычайна раней у гэты дзень у некаторых традыцыях было асвячэнне яблык. Але гэта больш свята, гэта такое яблычны спас астаўся больш у праваслаўных. У нас неяк выйшла у нас асвячэнне ўсіх на 15 жніўня і яблык, і ўсіх пладоў зямлі, кветак і зёлак. Але так было калісьці такое. 8 жніўня ў чацвер успамін святого Дамініка святара. 9 жніўня пятніца свята святой Тэрэсы Бенедыкты ад крыжа, Эдыты Штайн, панны і мучаніцы, апякункі Еўропы. 10 жніўня ў суботу свята святого Лаўрэнція, д'якана і мучаніка. Святая імша завтра ў панядзелак о 19 гадзіне, у аўторак на свята перамянення ў 9
у 19, у сераду святая імша будзе і суботу таксама о 19 гадзіне, у пятніцу у 9 і 19. Запрашаю. У нядзелю у нас святая імша у 11 и 18, и у 19 вечера в субботу тоже так само недельная святая имша. Я хочу шчыра выказаць падзяку вам за ваше ахвяраванні на працы па добраўпарадкаванню касцёла і таксама па ўпрыгожванню касцёла. 31-га, калі нічога не зменіцца, планую, што нічога, думаю, нічога не зменіцца. Жніўня мы кансекруем наш касцёл, я дамовіўся з арцыбіскупам Юзафам. Кансекруем наш касцёл, гэта значыць, будзе такое урачыстае асвячэнне, нашага касцёла. І з гэтай пары, кажуць, можам сказаць, касцёл уже будзе ў поўным сэнсе гэтага слова храм. Алтар будзе кансекраваны, гэта значыць, толькі ў храмах ёсць алтары кансекраваныя, дарагія браты і сёстры. Хоць мы і гаварылі храм, касцёл, але вось у сэнсе такім сакральным, святым, сцены кансекруюцца касцёла, гэта будзе месца святое. Месца святое після кансекрацыі заўсёды гэта так. Поэтому, видите, наше месца святое одно разбурылі, і гэта вялікі цяжкі грэх, як кажуць, калісьці учынілі вось тыя, хто месца святое, храм пасвенчаны Богу разбурылі, паднялі руку, можам сказаць так, на самого Бога. Дякую вам шчырая. Мы робім працы тут у нашым касцёле над ганкам, уваходам, вы гэта бачыце. Я дзякую ахвярадаўцам нашым пэўным, якія поўнасцю фундуюць нам вось гэтыя працы. Гэта праца даволі, я ўжо і называў гэтую суму, гэта больш як 15 тысяч даляраў, вось гэта каштуе, это ўся праца. Затым мы самі стараемся зрабіць вось там з алтарнага сцяны касцёла мы, як бачылі, затынкавалі, вось дарабілі гэтае, што засталося яшчэ, там яшчэ засталося палажыць карнізікі. Гэта ўжо наш парафія сама гэта ўсё спансаруе. Ну і працы над галоўным алтаром. Працы над галоўным алтаром. Вось частка, вялікая частка галоўнага алтара майстар уже зрабіў разьбу, то есть выразаў, і над дзе абраз гэты будзе вялікі. Гэта вельмі клапатлівая і такая даволі вялікая праца была. Мы з ім разлічыліся ўжо за гэта, асталося там пэўныя элементы пазалаціць. Вось як на гэтым часткі, на гэтай алтары вы видите, каб яно будзе прыгожа тады выглядзець. Таксама, дзякаваць Богу, мне там трошачки было залатнік, той чалавек, які абяцаў, троху так, як вы знаеце, як хтосьці паабяцаў, то яму трэба кожны тыдзень перазваніваць, чи ты помніш пра абяцанне. Чалавек забывае, бывае. А потом удивленно глядзіць і гаворыць: ксёндз, да мы з вами не дагаварваліся. Я тады думаю, ну альбо я tego, чуць, што трэба нейкія роспісы рабіць. Ну, але знайшлі чалавека, які заўтра адвезем мы гэтыя элементы алтара, і ён пазалоціць нам гэтыя элементы алтара. Вось, гэта першае. Таксама будзе часткова на верхняй частцы, дзе это так званы трохугольнік, там будзе вітраж, такі спецыяльны. Робяць раму, рама такая, кажуць, фігурная, вся гэта самая, каштуе даволі так, эта рама даволі дорага, больш 10,6,5 тысяч рублёў. Мы уже заплатили 4,5 тысячи, поэтому уже чакаем, пакуль яны не зробіць, а затым вітраж. Ну, то есть будзе все трошечки каштаваць. Ну і балязкі, каб прыступаць да споведзі, да камуніі, было больш комфортно, будуць балязкі. Таксама кузнец там працуе над гэтым, і я яго переследую каждый трэці дзень, звоню. Прышлі фотаграфію, пакажы, што зрабіў. То есть я вельмі помню добра, як мяне мой прафесор пераследаваў, як я пісаў працу у Рыме. Этот самый, трэба было написать ліцэнзію ад кандыдацкую дысертацыю. Так ён мне звоніў, што другі дзень раніцаю, гаворыць: ідзі ко мне сюда і раскажы, што ты будзеш сёння рабіць у гэтыя 2 дня. Тое. А потом на другі дзень вечарам клікаў: пакажы, што ты зрабіў. І так я напісаў працу быстро даволі.
А так, знаете, сядзіш там, разважаеш, як цяжка жыць, якая цяжка мова італьянская, якое цяжкае ўсё, замучаны, за якія грахі мяне сюда прыслалі, а што я зрабіў дрэннага, што вот зараз мучыцца столькі трэба. А нічого, як гэта самае, так раз і все зробіш. Чалавек істота, якая можа многа, абсолютно, толькі яго часамі трэба пагнаць на гэта. Вось, поэтому я так набраўся ад яго навукі, такой потихоньку тоже пераследую. А раскажи, а покажи, а прышлі, а што, а гэта. То есть спакоя не даем. Ну і вось гэта такія асноўныя працы, якія мы зараз вядзём. І адпаведна яшчэ так мучаю і райсполком, троху облсполком, каб документы хутенька далі. Уже давно ўсё падрыхтовалі, давно, што яны сказалі, я ім аддаў, а яны то там то забылі выслаць, то забылі адксіраваць, то забылі гэта, то в отпуск пашлі, то з отпуска прыйшлі, то яшчэ там, то. Вось тоже трэба преследовать их трошечки это самым по-доброму, не толькі молитвою, але часамі і телефонным звонком. Вось гэта такія асноўныя аб'явы. І зараз прыміце Божае благословление. Пан з вами. Нехай вас благословляе Бог усемагутны, Отец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуємо Пану Богу. Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнання імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. Ні святілі, ні сонце, ні місяць на землю. Святілі б зорки Твої і освітляли душу. Коли б ні святілі, ні сонце, ні місяць на землю. Святілі б зорки Твої і освітляли душу. Тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария, Мария. Мама небеса и мама земли, як пригожа гучить,
песни спявать, с молитвой ружей да